Кніга Ешуа, раздзел 18. І ўсе сыны Ізраэля сабраліся ў Сіло, і там паставілі палатку сустрэчы, і ўся зямля пакарылася імі. А засталіся з сыноў Ізраэля 7 пакаленняў, якія не атрымалі сваіх уладанняў. Сказаў Ешуа тым пакаленням: «Як доўга вы будзеце марудзіць і не ўступаць ва ўладанне зямлёю, якую Господ, Бог бацькоў вашых, даў вам? Выберыце з кожнага пакалення па 3 чалавекі, каб я паслаў іх, і каб яны падняліся і абышлі зямлю і раздзялілі яе паводле колькасці кожнага народа, і каб паведамілі мне пра тое, як раздзялілі. Раздзяліце між сабой зямлю на 7 частак. Юда хай застаецца ў сваіх межах на паўднёвым баку, і дом Язэпа на поўначы. Астатнюю зямлю падзяліце на 7 частак і прынясіце апісанне раздзелу сюды, да мяне, каб я ў прысутнасці Господа Бога нашага кінуў тут дзеля вас жэрабя. Бо левіты не атрымаюць часткі між вамі, але святарства Господава будзе іх спадчынай. А Гад і Рубен і палова калена Манасы атрымалі ўжо свае ўладанні на ўсходнім баку за Ярданам, якія даў ім Майсей, паслугач Господа. І калі сабраліся мужчыны, каб ісці дзяліць зямлю, загадаў ім Ешуа, кажучы: «Абыдзіце зямлю і падзяліце яе, і вярніцеся да мяне, каб тут, у Сіло, у прысутнасці Господа, кінуў я дзеля вас жэрабя». Дык выбраліся яны і, агледзеўшы зямлю па гарадах, раздзялілі яе на 7 частак, занатоўваючы гэта ў кнізе, і вярнуліся да Ешуа ў лагер у Сіло. Ешуа кінуў ім жэрабя перад Господам у Сіло і падзяліў там зямлю між сынамі Ізраэля па іх частках. І выпала першая жэрабя на сыноў Бэньяміна па родах іх, каб яны валодалі зямлёю між сынамі Юды і сынамі Язэпа. І мяжа іх на поўнач пачыналася ад Ярдана, падымаючыся на паўночны бок Ерыхона. І потым ішла праз горы на захад і дасягала пустыні Бет-Авен. І праходзячы да Луза на поўдзень, гэта Бетэль, сыходзіла ў Атарот-Адар на гару, што на поўдні ад ніжняга Бетарона. І адхілялася, паварочваючы да мора на поўдзень ад гары, якая на поўдні глядзіць на Бетарон. І ў яе былі выхады на Карыят-Баал, што завецца таксама Карыят-Арым, горад сыноў Юды, гэта заходні бок. А на паўднёвым баку збоку Карыят-Ярыма мяжа ідзе ў Гасім і даходзіць аж да крыніцы воду Нефтоа. І даходзіць да краю гары, што глядзіць на лагчыну Бен-Геном, якая знаходзіцца на поўначы у крайняй частцы лагчыны Рафаім, і сыходзіць у лагчыну Геном ля схілу гары Евусеяў на поўдзень і даходзіць да крыніцы Рагель. Паварочваючы на поўнач і даходзячы да Эн-Самеса, і ідзе аж да Галіота, што насупраць узвышша Адамім, і цягнецца да Абен-Баэна, сыноў Рубена. І праходзіць з паўночнага боку Бет-Арабы і сыходзіць у Арабу. І праходзіць мяжа на поўнач каля Бет-Аглі, і ёсць у яе выхады ля вусця мора салёнага ад поўначы ў канцы Ярдана, гэта паўднёвы бок. А Ярдан – мяжа ад усходу, гэта ўладанне сыноў Бэньяміна па яго межах навокал па родах іх. І былі гарады яго – Ерыхон, і Бет-Агла, і Амек-Касіс, і Бет-Араба, і Семараім, і Бетэль, і Авім, і Фара, і Офра, і Кафарымон, і Офні, і Габа, 12 гарадоў з навакольнымі вёскамі. Габаон, і Рама, і Берот, і Міцпа, і Кафіра, і Моца, і Рекем, і Ярафел, і Тарала, і Села, Елев, і Євус, інакш Єрузалім, Габа і Карыят, 14 гарадоў з іх вёскамі. Гэта ўладанне сыноў Бэньяміна па родах іх.